Дазвольце мне спытаць вас пра нешта. Калі б трапленне ў рай сапраўды залежала ад таго, наколькі мы добрыя, як бы мы калі-небудзь ведалі, напэўна? У некаторыя дні нам здаецца, што ў нас усё выдатна, але ў іншыя не вельмі. Заўсёды ёсць гэтая няўпэўненасць. Што, калі б я сказаў вам, што Біблія насамрэч вучыць, што вы можаце дакладна ведаць, што маеце вечнае жыццё, і што справа зусім не ў тым, наколькі вы добрыя? Я разумею, што вы, напэўна, ўжо ведаеце і верыце ў некаторыя рэчы з таго, што я збіраюся сказаць. Але калі вы пачакаеце са мной усяго некалькі хвілін, я пакажу вам непасрэдна з Божага Слова ісціну, якая зменіць ваша ўяўленне пра ўсё, наколькі проста насамрэч быць выратаваным назаўжды. Першае, што мы павінны зразумець, гэта тое, што мы ўсе грэшнікі, і нам патрэбен збаўца. У пасланні да рымлянаў у 3 раздзеле, у 23 вершы Біблія кажа: «Бо ўсе зграшылі і пазбаўлены славы Божай». Грэх – гэта калі мы парушаем адну з Божых запаведзяў. І Біблія ясна кажа, што мы ўсе парушаем. Нават самы лепшы чалавек, якога вы толькі можаце сабе ўявіць, не ідэальны, і ў нейкі момант свайго жыцця парушаў Божыя законы. Дрэнная навіна заключаецца ў тым, што існуе пакаранне за парушэнне Божага закону. У пасланні да рымлянаў у 6 главе у 23 вершы Бібліі гаворыцца: «Бо расплата за грэх – смерць». Такім чынам, паколькі мы грэшнікі, мы заслугоўваем смерці. Відавочна, што аднойчы мы ўсе памром фізічна, але Біблія кажа пра другую смерць. Смерць нашай душы ў пекле, калі мы не будзем выратаваны. У 21 раздзеле Адкрыцця, у 8 вершы гаворыцца: «І доля ўсіх хлусоў будзе ў возеры, якое палае агнём і серай. Гэта смерць другая». Гэта тычыцца і мяне, і цябе. Нават калі адзіным дрэнным учынкам, які мы калі-небудзь зрабілі, была хлусня, мы ўсё роўна парушылі Божы закон і заслугоўваем трапіць у пекла. Бачыце, справа не ў тым, колькі ў нас грахоў, ці які гэта грэх, а проста ў тым, што ў нас ёсць грэх, і Бог не можа дапусціць граху ў рай. Адказ не ў тым, што мы павінны выкінуць грэх са свайго жыцця. Мы ўсе ведаем, што не можам гэтага зрабіць, і Бог таксама гэта ведае. Таму Ён стварыў для нас шлях да выратавання ад пекла і траплення ў рай, не на падставе нашай уласнай праведнасці, а на падставе праведнасці Ісуса Хрыста. У пасланні да рымлянаў у 5 раздзеле, 8 вершы Біблія кажа: «Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Хрыстос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі». Бог Айцец паслаў свайго Сына Ісуса Хрыста ў свет, і Біблія кажа: Бог з'явіўся ў целе. Ён быў цалкам чалавекам і цалкам Богам. І ён жыў дасканалым, бязгрэшным жыццём. Ён ніколі не парушыў ніводнай з Божых запаведзяў. Ён жыў жыццём, якім мы не маглі б жыць. Жыццём, якое нам трэба было б жыць, каб патрапіць у рай. Затым ён памёр на крыжы за нашы грахі, пайшоў у пекла за нас і ўваскрос на 3-й дзень. І цяпер, дзякуючы ахвяры Ісуса, мы можам патрапіць у рай як дар, а не як узнагарода. У 6 вершы 23 пасланні да рымлянаў гаворыцца: «Але дар Божы – жыццё вечнае ў Хрысце Ісусе, Господзе нашым». Такім чынам, вечнае жыццё – гэта неба, гэта дар дарма. У пасланні да Ефесянаў, раздзеле 2, вершах 8 і 9, Біблія кажа: «Бо ласкай вы выратаваны праз веру. І гэта не ад вас, гэта дар Божы, не ад учынкаў, каб ніхто не хваліўся». Раней я верыў, што рай – гэта ўзнагарода за добрыя справы, якія я стараўся рабіць, за маё служэнне Богу і мае намаганні жыць правільна. Праўда ў тым, што я спадзяваўся на сваё выратаванне, спадзяючыся, што мае добрыя справы дапамогуць мне знайсці месца ў раі. У гэтым і была праблема. Ісус не быў маім збаўцам, таму што я спрабаваў быць самім сабой. Добрая навіна заключаецца ў тым, што ўсё, што нам трэба зрабіць, гэта прыняць выратаванне як дар. Дар, за які Ісус ужо заплаціў. Такім чынам, вось што зразумела. Мы грэшнікі на шляху ў пекла. Але Ісус памёр за нашы грахі, быў пахаваны і ўваскрос. Цяпер Ён прапануе збаўленне як бясплатны дар. І гэта не тое, што мы заслужылі. Гэта тое, што Ён заслужыў і прапануе нам.
Усё гэта пра яго і яго ахвяру за нас. У 6 раздзеле 23 вершы паслання да рымлянаў гаворыцца, што дар Божы – гэта жыццё вечнае. І слова «вечны» азначае «назаўжды». Дазвольце мне спытаць вас, колькі разоў вам трэба атрымаць дар, які доўжыцца вечна? Толькі адзін раз. Збаўленне – гэта аднаразовая падзея, калі мы давяраем яму выратаваць нас. І ён дае нам вечнае жыццё. Збаўленне вечнае, таму што Ісус ужо заплаціў за ўсе нашы грахі. Нават за тыя грахі, якія мы здзейснім у будучыні, яны ўжо былі заплачаны. Вам можа быць цікава, калі мы будзем выратаваны аднойчы, ці азначае гэта, што мы можам проста жыць так, як хочам, і трапіць у рай? Гэта добрае пытанне. І адказ – так. Таму што калі мы будзем выратаваны, мы станем дзіцем Божым. Такім чынам, маючы гэтае веданне, ведаючы, што я выратаваны назаўжды і дзіця Божае, калі я парушу яго запаведзі і зграшу, ён паправіць мяне тут, на зямлі, але ён ніколі не адправіць маю душу ў пекла, таму што ён мой збаўца і мой бацька. Збаўленне лёгкае. Гэта бясплатны дар, за які заплаціў Ісус. Аднак нашы адносіны з Богам пасля збаўлення, як і любыя адносіны, патрабуюць працы, але яны асобныя. Вы можаце быць выратаваны і мець дрэнныя адносіны з Богам, але вы ўсё роўна яго дзіця. Гэта важна таму, што калі я веру, што магу страціць выратаванне па любой прычыне, то я насамрэч веру ў тое, што маё выратаванне залежыць ад мяне, а не ад Ісуса і яго завершанай працы. Гэта значыць, я давяраю сабе, а не Ісусу. Калі я веру, што выратаванне вечнае, гэта паказвае, што мая вера на 100% у ахвяру Ісуса і што гэтага дастаткова, каб выратаваць мяне. Гэта цалкам звязана з тым, на што мы ў рэшце рэшт давяраем, каб патрапіць у рай, альбо самі, альбо Ісус. Вось чаму ў Дзеях 16, вершах 30 і 31 Біблія кажа: «І вывеў іх і сказаў: Мужы, што мне рабіць, каб выратавацца? Яны сказалі: Вер у Господа Ісуса Хрыста, і будзеш выратаваны ты і дом твой». Звярніце ўвагу, што адзінае, што там гаворыцца, каб выратавацца, гэта верыць. У Евангеліі ад Яна 31:1 Ісус сказаў: «Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае». Вы можаце сказаць: «Ну, я ўжо веру ў Ісуса». І я не сумняваюся, што вы верыце ў Бога і верыце ў тое, што напісана ў Бібліі. Але верыць у тое, што напісана пра Ісуса, і верыць толькі ў Яго ў выратаванні – гэта дзве розныя рэчы. Раней, калі вы верылі, што рай – гэта ўзнагарода, заснаваная на вашых учынках, або што вы можаце страціць сваё выратаванне, вы ў рэшце рэшт спадзяваліся на сябе ў выратаванні, а не на Ісуса. Я разумею, што гэта ставіць вас у пакорлівае становішча, і я памятаю, як хтосьці паказаў мне гэта, і мне трэба было вырашыць. Я мог працягваць верыць у тое, што рабіў раней, або верыць таму, што казала Слова Божае, і змяніць таго, каму я давяраў у сваім выратаванні. А прыманне вечнага жыцця – гэта перастаць спадзявацца на іншага Бога або на сябе, думаючы, што мы калі-небудзь будзем дастаткова добрымі, каб заслужыць сабе шлях у рай, і проста цалкам спадзявацца на смерць, пахаванне і ўваскрасенне Ісуса Хрыста, і што гэта адзінае, што нас выратуе. Сябар мой, калі гэта для цябе зразумела, і ты ўпершыню ясна бачыш выратаванне, Бог дасць табе вечнае жыццё, калі ты проста папросіш яго. У 10 раздзеле паслання да рымлянаў, у 9 і 10 вершах гаворыцца: «Калі вуснамі тваімі будзеш вызнаваць Ісуса за Господа, і сэрцам тваім будзеш верыць, што Бог уваскрасіў яго з мёртвых, то выратуешся. Бо сэрцам вераць дзеля праведнасці, а вуснамі вызнаюць дзеля збаўлення». Калі вы верыце ў гэта сваім сэрцам, то вызнайце гэта Господу, і Ён выратуе вас назаўжды. Я хацеў бы весці вас у гэтай малітве. Можаце паўтараць за мной: «Божа мой, я ведаю, што я грэшнік і што заслугоўваю пекла. Але я веру, што ты памёр за мяне, быў пахаваны і ўваскрос. Калі ласка, выратуй мяне назаўжды і дай мне дар вечнага жыцця. Я толькі ў Тебе спадзяюся і ўжо не ў маіх добрых справах. Дзякуй Табе, Ісусе. Амінь».